Выйсце ёсць з любой сітуацыі. У гэтым запэўніў памочнік прэзідэнта падчас тэлефоннай лініі і на чарговым прыёме грамадзян у брэсцкім райвыканкаме. Людзі сюды прыйшлі жыццёвымі, але вельмі важнымі для кожнага пытаннямі. Некаторыя нават з некалькімі. Сярод такіх Альфрэд Драбленаў. У свае 83 ён старшыня садоўніцкага таварыства. І адно з хвалюючых пытанняў, як перадаць на баланс энергетыкаў унутраныя электрасеткі. Альфрэд Пятрович падкрэслівае, што прыйшоў сюды не па асабістых, а по пытаннях, якія тычацца ўсёй яго ўзроставай групы. Пенсию я получил, кто имеет право, почему где уже без пенсии я буду работать, подрабатывать, если не хватает денег? Почему дорогие лекарства? Почему мы должны эти электросети, мы смотреть, своих энергетиков держать, механизмы, так что наше дело садоводство и огородничество. Акрамя гэтага, Альфрэд Пятрович закрануў пытанне прадастаўлення льгот пажылым людзям і нават не абышоў пытанні адукацыі. Быць пачутым і зразумець, што сітуацыю сапраўды ўзялі на кантроль. Тое, чаго чакалі шмат грамадзян ад прыёма. Я ему благодарна, что он меня принял. Он отнесся очень хорошо. Если бы не помощник президента, нас бы в ЖЭС не послали. Это он помог. И нас отправили в ЖЭС. Усяго ў гэты раз на прыём да памочніка прэзідэнта інспектара па Брэсцкай вобласці Анатолія Маркевіча запісаліся 6 жыхароў Брэсцкага раёна. Пытанні былі разнабаковыя. Ад жыллёва-камунальнай гаспадаркі, паляпшэння жыллёвых умоў да землекарыстання і не толькі. Па кожным можна было пачуць тлумачэнні запрошаных спецыялістаў, якія займаюцца пэўнай галіной. Я считаю, что сегодня получился у нас очень продуктивный разговор, предметный разговор, в ходе которого по большинству позиций мы ответили на возникающие вопросы, но, тем не менее, есть над чем работать, и отдельные вопросы на контроль поставлены, и после изучения мы людей обязательно проинформируем по их выполнению. Конечно же, нужно абсолютно максимально стараться войти в положение, нужно постараться найти вариант решения проблемы, но, опять же, мы прекрасно понимаем, в рамках действующего законодательства. Таму кожная праблема будзе разгледжана дэталёва. Усе звароты грамадзян Анатолий Маркевич узяў на асабісты кантроль. Анастасія Цыкун, Александр Сівіцкі, тэлерадыёкампанія «Брэст».